Ад прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына. Хто цікавіцца сёння мінулым звычайных сялян у беларускіх вёсках? Такія ёсць. Этнаграфічны клуб «Кола» яшчэ ў месяцы чэрвеня арганізаваў тыднёвую экспедыцыю па мясцінах Маладзечыншчыны. Мэта простая і карысная – даведацца больш пра свой край, абрады нашых продкаў, запісаць песні, якія спявалі вясковыя бабулі і дзядулі, дазнацца пра працу і быт. Играет солнце, играя, малойчик коня седлая. Малойчик коня седлая, до девочки отъезжая. Мы наведали 20 вёсак. Гэта і Бортнікі, гэта і Якавічы, гэта і Пранчэйкава, і Кучкі. Было шмат інфарматараў, і людзі былі гатовы дзяліцца такімі звесткамі, як абрады, якія ў нас адбывались, нават даваць нейкія артефакты, ручнікі, не ведаю, лупкі. Пры гэтым кожны чалавек быў здзіўлены, да кого мы заходзілі, што ёсць тыя, хто гэтым цікавіцца, а мы былі здзіўлены, што яшчэ ёсць час збіраць вось гэту ўсю інфармацыю, даследаваць. Таму эта выстава, гэта такая магчымасць зазірнуць у гэту даўніну тут і цяпер і зразумець, што можна звярнуцца да сваіх бабуль, дзядуль, шмат чаго яшчэ запісаць і неяк захаваць. Падчас працы ў вёсках і былі зроблены фота. Гараджане могуць пабачыць больш за 4 дзесяткі здымкаў, на якіх адлюстраваны самыя сакавітыя рабочыя моманты этнаграфічнай экспедыцыі, сельскія жыхары і артефакты. Дзякуючы спонсарскай дапамозе фотаработы не баяцца дажджу і экспануюцца кругласутачна. Хочется адзначыць, што выстава была арганізавана з дапамогай фотографа Андрэя Лянкевіча, які нам дапамог зрабіць яе на пластыку, і таму мы можам не баяцца ніякіх атмасферных з'яў. Аўтары працы не толькі маладзечынцы былі ўдзельнікі экспедыцыі, што прыехалі з Барысава, Бабруйска і Мінска. Дарэчы, далучыцца да этнаграфічных паездак можа любы жадаючы. Варта толькі сачыць за інфармацыяй у сацыяльных сетках клуба «Кола». Што тычыцца выставы пад адкрытым небам, яна працягнецца да 3 кастрычніка.